Прывітанне, сябры. Радыё Радыкс ізноў з вами на сувязі. Сёння мы паговорым аб тэме, якую я адзін раз ужо падымаў у сваім падкасці. Гэта тэма ідэалагічнай гегемоніі пануючага класа. То бок, прасцей кажучы, таго, як нас прымушаюць жыць па нормах, правілах і законах, якія мы самі не выдумвалі. І як нам у галаву укладаюць тыя каштоўнасці, якія карысныя не нам, а тым, хто намі кіруе. Чаму я вырашыў увогуле прыйсці яшчэ раз да гэтай тэмы? Не так даўно я пачаў слухаць сам вельмі шмат падкастаў, і ведаеце, я так люблю слухаць людзей не толькі са свайго ідэйнага колу, там нейкіх анархістаў ці актывістаў ці яшчэ кагось, а яшчэ люблю слухаць проста людзей, разумных, скажем так, якія дабіліся чагосьці, дзесьці паспяховыя ў любой сферы, незалежна ад таго, блізкая гэта мне сфера ці не блізкая. І вось так атрымоўваецца, што большасць падкастаў, якія я слухаю, я нават не буду хаваць, гэта падкаст Таісіі Кудашкінай, веб-сарафан называецца, гэта падкасты Медузы, падкасты Мікіты Маклахова, то бок усе расійскія, бо у нас пакуль што гэтая сфера яшчэ не моцна развіта, хаця я слухаю насамрэч і беларускія падкасты, той жа Digital і яшчэ некалькі, проста яны даволі рэдка ўсе выходзяць. Вось, я іх слухаю, таксама слухаю не толькі падкасты, але і аналагічныя тэматыкі, відосы на Ютубе. І атрымоўваецца, што большасць людзей, якія там у студыі, гэта бізнесоўцы. Бізнесоўцы альбо людзі, якія здолелі неяк так манетызаваць свае прафесійныя ці асабістыя здольнасці, што яны зараз вельмі багатыя, вельмі паспяховыя. Таму што у нас багацце фінансавае лічыцца сінонімам поспеху увогуле. Такое у нас прынята, так у нас у грамадстве. І чым больш я гэта слухаю, тым больш, ведаеце, у мяне пачынае, проста кажучы, падгараць. Вось паслухайце, да прыкладу, самі вось такія вось выказванні. Вот сейчас возьми 100 человек на улице, подойди и спроси, ты хочешь денег? Он скажет, да, конечно, я хочу денег. Начинаем работать с установками, нифига. Люди прямо прячутся от денег. Я это знаю, потому что я такая была. Конструкция «пошел бизнес, не пошел бизнес» — это конструкция неудачников. Есть другая конструкция. Что я сделал, чтобы это пошло? Часто люди задают вопрос, а как вырасти в компании? Очень сложно это, но тем не менее надо поменять у себя в голове представление о том, что делают руководители, вышестоящие менеджеры, и попробовать защищать их интересы, потому что это вечная борьба, так скажем. Если посмотреть на организацию сверху, то по сути есть борьба управленцев, начиная от собственников, и топов, и всех остальных менеджеров. То есть это два лагеря противоборствующих. И когда сотрудники начинают защищать интересы своих руководителей, что является, как правило, противоестественным для нашей компании, тогда руководитель совсем по-другому начинает на них смотреть. Я просто говорю, подбери там ключевое слово. Она говорит, деньги. И мы написали, но мы делали более, то есть я вам сейчас даю лайтовую версию, мы делали более глубокую, там немножечко другой метод, он сложнее, его нужно делать обязательно с терапевтом в паре. Потому что терапевт записывает все твои ассоциации, подбирает ключи, неважно. Мы с ней сделали этот запрос, вышли на то, что у нее негативная формулировка про деньги. То есть в деньгах у нее есть стыд, у нее там есть вина, у нее есть, что она будет кому-то должна, что ее сглазят, что подружки будут завидовать, что муж будет денег просить. Для нее это было слово негативное. И я могла бы, конечно, сказать, слушай, походи ко мне еще полгода на сеансы, да, мы сейчас будем менять твои убеждения по поводу денег. Но я, хороший терапевт, ленивый терапевт, я говорю, слушай, давай просто поменяем твой запрос, к чему ты стремишься. Она стремилась к деньгам. Я говорю, подбери другое слово, которое для тебя позитивное. И она выбрала слово изобилие или благосостояние, я не помню. И вот для нее вот в этом слове было очень много ресурса, кайфа, удовольствия. Она уже не чувствовала себя стыдно, когда она берет деньги. Все, и у человека реально пробился этот финансовый потолок. Потому что она уже стала, как не к этим грязным деньгам, как в ее голове, как к политике, она к благосостоянию стремилась. Когда меня спрашивали, может ли быть человек миллиардером, я говорю, да, каждый из нас может быть миллиардером, даже мне дали техники, я о них еще раз напомню, но один маленький нюанс. Нужно, чтобы физика была готова быть миллиардером. Физика – это те законы, которыми мы воспринимаем мир и как мы относимся к окружающей среде. Як гэта можна назваць? Гэта, на мой погляд, нішто іншае, як прамыўка мазгоў і прапаганда пэўных каштоўнасцяў. Давайте паглядзім аб'ектыўна. Нам на поўным сур'ёзе спрабуюць даказаць, што кожны з нас можа стаць фінансава паспяховым і багатым у сённяшнім грамадстве, што кожны з нас можа стаць бізнесоўцам і пачаць з карысцю для сябе эксплуатаваць працу іншых людзей. І што калі нас ужо эксплуатуюць, мы абавязаныя заняць бок нашага гаспадара,
каб быць паспяховымі, што праца кожнага можа прывесці яго да нейкіх вышынь фінансавага поспеху. Прытым заўважу, гэта слухаюць сотні тысяч і мільёны людзей. То бок гэта інфармацыя рэальна западае людзям у галаву і ўплывае на іх паводзіны, і яна рэальна фарміруе светапогляд агромнай колькасці народу. Аднак усё гэта з'яўляецца поўнай хлуснёй, і не проста хлуснёй, якая прамаўляецца людзьмі глупымі, недалёкімі, якія не разумеюць, як працуе эканоміка ў прынцыпу. Аднак хлуснёй, якая з'яўляецца неад'емнай часткай, а можа і найважнейшай часткай ідэалагічнай гегемоніі кіруючага класа. Гэты сет каштоўнасцяў, пра які вы зараз пачулі вышэй, ён насамрэч вельмі непросты, ён выконвае вельмі важную ролю у кантролі над намі. Чаму, я зараз растлумачу. Глядзіце, нам спрабуюць даказаць, што кожны з нас, зразумела, што большасць з вас, тых, хто мяне слухае, гэта працоўныя, так, у той ці іншай сферы, да? Я думаю, пераважна там хтосьці ў медыасферы, хтосьці студэнт, хтосьці айцішнік і гэтак далей. Дык вось нам кажуць, што кожны з нас, нібыта, варта яму толькі захацець. Ён можа стаць сам капіталістам, альбо, калі не капіталістам, то прынамсі стаць настолькі паспяховым працоўным, што ён будзе проста адпачываць на Гуа, на Таіландзе і бяды не ведаць. Долбяць у галаву, што што ж ты чакаеш? Няўжо ты хочаш усё жыццё пражыць такім неўдачнікам? Давай уже збярыся, вазьмі сябе ў рукі, рвані, ты здолееш, ты зможаш дасягнуць поспеху. Давай, а калі не, ўсё ты, значыцца, сам абраў сабе беднасць. Ты, значыцца, хочаш празябаць у такім стане. Тады і не скардзісь, не кажы, што ўсё вокруг цябе кепска і несправядліва. Ты сам не захацеў. Быць бедным – гэта твой выбар. Такі наратыў, ён будуецца на тым, што большасць людзей, не толькі тыя, хто гэта кажуць, а і большасць людзей, яны абсалютна не разумеюць, як працуе эканоміка і капіталізм у прыватнасці. Дык вось, сама па сабе капіталістычная эканоміка, уся яе мэта, адзіная, галоўная мэта яе існавання – гэта выняцце прыбытку. Выняцце прыбытку ажыццяўляецца толькі адным спосабам – шляхам стварэння новых рэсурсаў і паслуг. Ёсць таксама спекулятыўны капітал, аднак нават ён з'яўляецца пэўнай такой прайзводнай ад вытворчасці, бо для таго, каб было чым спекуляваць, патрэбныя нейкія фізічныя тавары і паслугі, правильно? Там для таго ж гандлю на біржы, гандлююць каштоўнымі паперамі чаго? Тых жа фірмаў. Фірмы, якія нешта вытвараюць. То бок, у любым выпадку асновай падставай з'яўляецца вытворчасць. Для вытворчасці патрэбна два моманты: капітал і працоўная сіла. Пры іх сумяшчэнні з'яўляецца прадукт. На гэты конт ёсць нават ураўнення ў эканомікі. Я ўжо не памятаю, калі шчыра якое. Праходзілі гэта ва ўніверы ў свой час. І вось, ёсць працоўная сіла, ёсць капітал, ёсць прадукт, ёсць прыбытак. Гэты прыбытак называецца прыбавачны кошт. Дык вось, уся капіталістычная эканоміка пабудавана на тым, што людзі, якія з'яўляюцца працоўнай сілай, заўважце, у капіталізме вы не асоба. Вы працоўная сіла, вы літара ва ўраўненні. Людзі, якія з'яўляюцца працоўнай сілай, з дадаткам капітала ствараюць прыбавачны кошт капіталісту. Што такое прыбавачны кошт? Зроблены быў пэўны прадукт. Да прыкладу, там машына. Частка, пасля таго, як ён прададзены, частка машыны гэтага кошту была патрачаная на заробкі, на амартызацыю вытворчасці, станкоў і ўсяго іншага. Частка была рэінвеставана ў вытворчасць, частку атрымалі працоўныя ў выглядзе заробку, і частка, вялікая, маленькая, неважна, была пакладзеная капіталісту сабе ў кішэню на ягонае паразітычнае спажыванне. Вось гэта тыя самыя яхты, тыя самыя там залатыя унітазы і гэтак далей. Нават не залатыя унітазы, проста дарагія аўтамабілі, гэта навучанне ягоных дзяцей у найлепшых вузах, да, там па 100-200 тысяч долараў за год аддаюць і гэтак далей. Вось такой маленькі экскурс у эканоміку, да. А зараз скажыце мне, калі ласка, як у гэтай схеме увогуле магчыма, чтобы уся працоўная сіла стала сама кіраўнікамі альбо капіталістамі? Гэта немагчыма, і так ніколі не было ў гісторыі капіталізма, бо вся сістэма будуецца на тым, што ёсць меншасць, мізэрная меншасць, якая извлекает, вымае прыбавачны кошт.
ад працы і ёсць працоўная сіла, якая мусіць хадзіць і працаваць. І гэта схема, яна не толькі для заводаў падыходзіць, яна для ўсяго, для любых фірмаў, для любых вытворчасцяў. Такая схема. І што ж вы нам скажыце, вціраеце, што кожны з нас можа стаць. Сама сістэма, яна прадпрымае шэраг мераў, ёсць у яе шэраг механізмаў, абмежавальнікаў, якія робяць уваход у гэты клас капіталістаў, калі не немагчымым, то вельмі і вельмі цяжкім. Там ідзе вельмі моцны адсеў. Аб этом я яшчэ троху скажу пазней. Такім чынам, падсумоўваючы гэты пункт, для таго, каб працаваў капіталізм, каб рабіўся прыбытак, патрэбна быць працоўная сіла. З гэтага робім выснову, што кожны не можа быць паспяховым, кожны не можа стаць бізнесоўцам, бо тады сістэма не будзе работаць, і яна ізначальна заточаная пад тое, каб абсалютная большасць была ў двукосці непаспяховымі, да, то бок проста хадзіла і працавала на кагосьці, а меншасць гэтую працу эксплуатавала. То бок для таго, каб былі вы паспяховыя, якія вы нам на падкастах расказваеце, як дабіцца высокіх прыбыткаў, як правільна эксплуатаваць сваіх працоўных, для гэтага трэба, каб пад вамі была маса, не проста 1-2, а рэальна маса тых, хто будзе на вас працаваць і прыносіць вам грошы. Сістэма так уладкавана. Ідзем далей. Вось паслухаць парады гэтых чувакоў, якія кажуць, што трэба працаваць, болей працаваць і зарабіць шмат грошаў, а не быць там неудачнікам, лохам там усё жыццё. Усе іх як бы рэцэпты да поспеху, сцежкі, да, яны, іх у прынцыпе толькі две. Альбо гэта зрабіць кар'еру у нейкай ужо існуючай кампаніі, да, дабіцца там кіруючай пасады, альбо пачаць свой бізнес. То бок першае, што яны прапануюць, гэта круціцца як белка ў коле на карысць свайму гаспадару. То бок уявіце сабе, калі ты прыйшоў на нейкую пасаду ў кампаніі, твая мэта прыносіць грошы свайму гаспадару, свайму начальніку. Всё, толькі для гэтага цябе туды ўзялі. Не таму, што ты прыгожы, што ты добра вершы складаеш, у цябе ёсць функцыянал. Як ведаеце, у камп'ютарнай праграмы альбо яна працуе, альбо яе проста выдаляюць. Гэтаксама і ты. У любой карпорацыі, у любой фірме. Альбо ты прыносіш грошы, альбо пшоў вон. І што табе прапануюць? Каб ты заставаўся болей на працы, каб ты дбаў аб інтарэсах свайго гаспадара, каб ты думаў не пра тое, як самарэалізавацца як чалавеку, а як дагадзіць свайму начальніку. Ну, некаторыя даходзяць да таго, што вось пішуцца кнігі «Как быць крысай», тыпу мастацтва офіснага планктону, да? Ну, нейкая такая там назва была. Прамым тэкстам пішуць, як у сваіх калектывах падсіжваць, падгрызаць, падкусваць, любым коштам дабівацца таго, каб атрымаць распалажэнне свайго начальніка і прабіцца наверх. Аднак жа гэта ўся стратэгія, яна абсалютна абсурдная, таму што калі ты робіш сверхурочна, калі ты укладваешся ў гэтую працу у нейкай кампаніі, ты ж прыносіш прыбытак не сабе, ты робіш заробак свайму гаспадару. Няўжо гэта незразумела? І робіш яго ў той надзеі, што магчыма, ён калісьці цябе заўважыць і цябе падвысіць. Альбо там яшчэ вышэйшае кіраўніцтва, калі гаворка ідзе, напрыклад, пра вельмі буйную карпорацыю, заўважыць твоё дбанне і цябе такога класнага хлопца падвысіць. Аднак гэта абсалютна не факт. І так здараецца насамрэч вельмі і вельмі рэдка. Бо калі ты начальнік, да, і ты бачыш, што твой падначальніна там вельмі уж выступае такі класны, круты, ўсё выдатна робіць на сваім месцы, ну рабі далей на сваім месцы. Ну класна же. Ну, ты робіш, я атрымоўваю. Дзесьці быў таксама мем такі ў інтэрнэце, што падыходзіць начальнік да падначальніка і кажа: «Ой, ты так класна працаваў у гэтым месяцы, яшчэ 2 гады, і ты заробіш на Мерседес апошняй мадэлі». Ты такой: «Да, серьезно, я зараблю на Мерседес?» Ну так, на Мерседес мне. То ж самае і тут. Людзі зарабляюць на мерседесы, на дарагія маёнткі і на элітны адпачынак сваім гаспадарам, сваім начальнікам, а ніяк не сабе. Канешне, бываюць выпадкі, калі людзі ўсё ж такі прабіваюцца, як правіла, шляхам хаджэння па чужых галавах, прабіваюцца і дабіваюцца нейкіх кіруючых пасадаў, аднак, ну, па-першае, гэта памылка выжыўшага, мы ведаем толькі пра людзей, у якіх гэта атрымалася, а па-другое, ну, якім коштам яны гэта зрабілі, думаю, казаць не трэба. І другі пункт, дакладней другая стратэгія, другая сцежка, якую нам прапануюць вось гэтыя вось саветчыкі, гэтыя шматлікія бізнесоўцы паспяховыя і іншыя апалагеты спажывецтва і капіталізма, гэта
стаць самому бізнесоўцу. І я гляджу некаторыя відэа, вось, напрыклад, адзін з самых вядомых бізнес-блогаў у Ютубе, есть такі трансфарматор, вось, якога завуць Дмітрий Партнягін. І ён стаіць і расказвае, што я даб'юсь, каб стала яшчэ болей у нас у краіне бізнесоўцаў, каб яны просто пладзіліся яшчэ, каб было 10 тысяч, там 20 тысяч, ну, уяўляеце, так і кажа, 20 тысяч новых бізнесоўцаў, каб вы там все паднялі там свае сракі з канапы і пачалі ўрэшце зарабляць, укладацца, зразумееце, як это круто, вы ж будете актыўны, вось глядзіце, які я, вось у меня все есть, і жонка прыгожая, і аўтамабіль, і все такое, разумееце? І пры гэтым хочацца адразу задаць пытанне. Адкуль чалавеку, які зараз працуе таксістам, айцішнікам, настаўнікам, альбо увогуле беспрацоўны, таму што ў ягоным горадзе няма працы, адкуль яму узяць капітал для таго, каб стаць бізнесоўцам? Разумееце, і на гэтае пытанне адказаў у гэтых не ведаю, як бы іх так абазваць, каб не надта па-казённаму так заштампована гучала, я б сказаў так, апосталаў поспеху, вось так. У гэтых вось апосталаў, хлуслівых апосталаў поспеху, адкуль узяць капітал, хочацца іх запытацца. У адказ звычайна яны кажуць пра нейкую бредзяціну, пра тое, што трэба настроіцца на грошы. Да, это вот вельмі любяць казаць, грошы — это энергия. Деньги — это энергия, на них просто нужно настроиться. Если у тебя мало денег, значит, ты просто не настроился на деньги, на то, чтобы к тебе пришли эти финансовые потоки. Просто перенаправь свою энергию в другое русло, думай позитивно. Ну, разумеется, такая вот. Альбо просто захотеть. Вот у тебя нема грошей, ну ты, значит, не хочешь, разумеешь? Вот тебе треба захотеть, возьми, притягни это, визуализируй. Зраби так, каб яны у тебе оказались. Да возьми просто и зраби, что ты, разумеется? Смешна слухаць. Скажыце, калі ласка, адкуль чалавеку, які траціць пераважную большасць свайго заробку на аплату кватэры, на ежу, на лекі, адкуль яму накапіць не то што 50-100 тысяч долараў, а нават 10 тысяч долараў на тое, каб адкрыць свой бізнес? Вы, напэўна, чулі хоць раз пра такі панятак, як прорва галечы. Гэта калі чалавек не можа выйти са свайго стану галечы, беднасці, пастаяннай нестачы самага неабходнага, таму што для таго, каб выйсці з галечы і стварыць для сябе нешта, патрэбныя рэсурсы. А рэсурсаў, фінансаў у яго якраз такі няма. А няма чаму? Таму што, каб іх стварыць, трэба, каб у цябе ўжо хоць нешта было. Ты не можаш стварыць штосьці з ніадкуль. Ты не можаш взяць грошы з ніадкуль, проста іх захацеўшы. Па аналогіі з гэтай прорвай галечы існуе і своеасаблівая прорва багацця. Чым больш грошаў ты ўкладаеш, тым больш іх у цябе робіцца. Чым болей ты можаш інвеставаць, тым больш пашыраюцца твае магчымасці і твая прыбытковасць. Капітал мае уласцівасць да самапамнажэння. Гэта таксама, як і беднасць, з 1 мільёна зрабіць 5 мільёнаў. Відавочна прасцей, чым са 100 долараў. А якія сумы можна зрабіць з, напрыклад, 50 мільярдаў, я думаю, вы і самі разумееце. Такім чынам, чым больш капітала у цябе ёсць, тым больш і больш прыбыткова ты зможаш яго інвеставаць. Такім чынам, разважанне аб тым, як лепей інвеставаць, куды лепей укладацца, які бізнес лепей пачынаць і якія крэдыты браць. Это ўсё падыходзіць для тых, у каго ўжо ёсць грошы, і грошы лішнія, якія ён можа кудысьці інвеставаць, а не толькі ў сваё паўсядзённае выжыванне. Ну, я не ведаю, беларусы, якія мяне слухаюць, яны пагадзяцца, што гэта могуць сабе дазволіць, рэальна адзінкі. І тое, калі ты эту суму, канешне, можна накапіць. Напрыклад, прадаўшы нырку, да, там, альбо прадаўшы кватэру, якая цябе там ад бабці засталася, да. Аднак это ўсё адзінкавыя выпадкі. Большасць моладзі ў нас, яны жывуць на здымнай кватэры, працуюць. З'явіліся трохі грошы, вцягнуліся ў гэтую кабалу, ў гэтую іпатэку і плацяць ее потым да старасці. Вось гэта сённяшні расклад. Адкуль тут узяцца капіталу стартаваму для таго, каб стаць бізнесоўцам? Разумееце, гэта яшчэ я паказаў адзін момант, які сведчыць аб тым, што гэтыя размовы пра тое, што кожны можа стаць бізнесоўцам, і трэба толькі захацець, і што гэта залежыць толькі ад тваіх асабістых якасцяў. Калі ты не стаў бізнесоўцам, значыцца ты лянівы. Ты не хочаш грошаў сябе па-сапраўднаму. Гэта таксама хлусня, бо яшчэ раз кажу, сістэма выбудаваная такім чынам, што ўсе не могуць стаць бізнесоўцамі, нават калі ў іх хаценне будзе проста праз край. Вы можаце нават
падбіць свой уласны бюджэт і паглядзець, колькі грошаў з сваёй кішэні вы траціце на штодзённае выжыванне і колькі у вас застаецца хаця бы проста каб адкласці на адпачынак, на пакупку нейкай тэхнікі побытавай, на новы ноутбук, сваім дзецям на там не ведаю, на адукацыю, што у вас гэтага астаецца, разумееце, у большасці сем'яў гэта рэальна мізер, за які ты да таго ж плаціш штодзённай ізнураючай працай. Падсумоўваючы гэты другі пункт, значыцца, все парады аб тым, як стаць паспяховым і ўрэшце выбіцца ў людзі і перастаць быць неудачнікам, зводзяцца да двух шляхоў. Альбо круціся, працуй на свайго гаспадара, каб ён атрымліваў яшчэ болей грошай у марнай надзеі, што магчыма калісьці, можа быць, калі павязе, ён цябе заўважыць і павысіць у сваёй фірме ці карпорацыі да более высокай пасады. Альбо другая прапанова – гэта адрынуць усё, стаць бізнэсоўцам, завесці свой бізнес, укласці выгадна грошы, шмат працаваць, і тады, канешне, ўсё да цябе прыйдзе. Там праз 5-10 лет ты ўжо будзеш лятаць у Таіланд, магчыма, нават на асабістым самалёце. Дык вось, абодве гэтыя схемы, яны з'яўляюцца поўнай хлуснёй і абвяргаюцца элементарна фактамі і самой структурай той сістэмы эканамічнай, у якой мы жывем. Далей, адзін з самых частых наратываў, якія можна услышаць у падобнага рода кантэнце, гэта аб тым, што калі чалавек багаты, ну, значыцца, ён разумны. Такі быў разумны, што гэтыя грошы, што гэтыя ягоныя веды, ягоны розум, ягоная кемлівасць, яны проста знайшлі сваё выражэнне ў тым, што ён вось зараз вельмі шмат зарабляе. І вельмі часта, насамрэч, пункт гледжання сустракаю ў людзей, там, спрачаючыся ў інтэрнэце, што не зарабіў грошы, ну, значыцца, тупы. Ну, богатыми то становятся самые умные, а вот если ты дурак, ну так и сиди бедный, кто ж тебе виноват? Ну, разумеется, такі наратыў, ён насамрэч так распаўсюджаны, і самае смешнае, што найбольш распаўсюджаны сярод людзей, якія самі па свайму класаваму становішчу з'яўляюцца працоўнымі. То бок рэальна людзі, якія знаходзяцца ў прыгнечаным стане, абараняюць ідэалогію і пункт гледжання сваіх прыгнятальнікаў. Размовы аб тым, што багатымі робяцца самыя разумныя, гэта абсалютна таксама не пацвярджаецца ніякімі фактамі. Я вам зараз абвергну проста практыкай і прыкладамі. Па-першае, давайте разглядзім, што такое разумны. Разумны, перш за ўсё, чалавек, гэта, я думаю, вы згадзіцеся, адукаваны. Да, канешне, не кожны адукаваны чалавек робіцца разумным, і, ну, тым больш у Беларусі, да, і не кожны адукаваны чалавек робіцца паспяховым, далёка. Аднак жа, калі мы бярэм краіны першага свету, то практычна заўсёды чалавек з высокімі перспектывамі ў жыцці гэта чалавек, які атрымаў вышэйшую адукацыю ў прэстыжным ВНУ. А што гэта значыць у прыкладзе той жа Еўропы і ЗША? Гэта значыць, што ягоныя бацькі былі здольныя за яго заплаціць. Ну, асабліва пра США, тому што там вся адукацыя платная, разумееце, уся. Вось, ёсць там гранты, асобныя моманты, да, але гэта мізер, зноў жа. То бок гэта значыць, што хутчэй за ўсё бацькі ў цябе былі як мінімум з сярэдняга класу. Даць адукацыю не адкладаючы, могуць толькі пачынаючы з так званага upper middle class, альбо ўжо з вышэйшага класу. То бок твае шансы ўжо узлятаюць уверх рэзка, калі ў цябе былі багатыя бацькі. Тое ж самае, з нагоды разумных часта прыводзяць прыклады Ілона Маска і Біла Гейтса. Тыпу як гэта такія self-made people, якія ўсяго дабіліся самі выключна сваім розумам, падняліся з бруду ў князі, да, як кажуць. Ну дык вось, сябры, па Білу Гейтсу. Прадзед Біла Гейтса яшчэ быў мэрам і сенатарам. Дзед Біла Гейтса быў віцэ-прэзідэнтам Нацыянальнага банка. Як табе такое Ілон Маск, як кажуць у такіх выпадках? Бацька ягоны быў вядомым юрыстам, а маці рабіла у радах дырэктароў адразу двух буйных фінансавых кампаній. Ну, а сам Біл Гейтс вучыўся ў элітнай школе ў Сіэтле. З Ілонам Маскам троху іншая історыя. Ён паходзіць з, ну, як мінімум сярэдняга класу. Нарадзіўся ён, па-першае, у пар Паўночна-Афрыканскай рэспубліцы, яшчэ ў перыяд, калі там быў апартэід. Там, калі хто не ведае, у той момант белыя складалі, ну, кіравалі краінай і уводзілі дыскрымінацыйныя меры ў дачыненні да чорных, пры тым, што яны складалі ўсяго 8% насельніцтва. Вось Ілон Маск нарадзіўся ў гэтых 8% насельніцтва. Ягоны бацька быў інжынерам-будаўніком, а маці была мадэллю. Аднак, тым не менш, ягоныя бацькі былі рэальна даволі паспяховымі, нават па тамашніх мерках, і яны маглі дазволіць яму годны ўзровень жыцця і адукацыі. А потым проста яму
павезло, і ён уклаў грошы не адзін раз, а некалькі разоў запар. Ён укладываў у грошы ў тыя рэчы, якія яму рэальна прыносілі прыбытак. Аднак так ці інакш, у выпадку з Маскам таксама ён быў за сям'і, якая па сваіх фінансавых магчымасцях была далёка наперадзе ў параўнанні з іншымі сем'ямі ягонай краіны. І ўвогуле сямейны фактар грае агромную ролю у тым, наколькі паспяховым ты станеш ці не станеш. І аб гэтым ёсць шэраг вельмі вялікіх даследаванняў. Зноў жа яны, канешне, датычацца першую чаргу ЗША, але ЗША гэта такая узорная капіталістычная краіна, і па ней можна даследаваць, канешне, капіталізм увогуле. І яны кажуць, што калі ты белы нарадзіўся ў нейкім добрым раёне і плюс некалькі яшчэ такога кшталту фактараў, падкрэслю, якія ад чалавека не залежаць ніяк, чалавек не можа іх выбраць. Некалькі такіх фактараў, у залежнасці ад іх разняцца шансы на паспяховасць чалавека проста каласальна. Разумееце? То бок ніякай размовы аб тым, што ўсе нібыта знаходзяцца з роўнымі шансамі і магчымасцямі, і толькі ўсяго-навсяго тыя, хто мэтанакіраваны і моцны духам і самы разумны, выходзяць наверх, а ўсе астатнія ўнізе болтаюцца толькі ленівыя і безініцыятыўныя. Гэта проста не адпавядае рэчаіснасці. То бок у пераважнай большасці на гэта ўплываюць фактары, якія маюць ад цябе ніяк незалежны характар. У першую чаргу сям'ю. Вось адзін з самых лепшых прыкладаў, які мне падабаецца, гэта зрабілі італьянскія даследчыкі даследавання і высветлілі, што ў Флорэнцыі сем'і, якія на сёння з'яўляюцца багацейшымі ў горадзе, у топе падаткаплацельшчыкаў, гэтыя ж самыя сем'і былі ў спісе багацейшых сем'яў Флорэнцыі яшчэ ў 1427 годзе. Уяўляеце, яшчэ раз паўтаруся, 600 год таму тыя ж сем'і, тыя ж прозвішча былі багацейшыя, якія і сёння. Разумееце, гэта кажа аб тым, што фактар спадчыннай маёмасці, спадчыннага багацця, ён мае каласальную значнасць. І ні аб якіх роўных магчымасцях, і ні аб якай сумленнай канкурэнцыі тут пры капіталізме проста нельга весці размову. І спробы даказаць вам, што нібыта канкурэнцыя тут пры капіталізме абсалютна сумленная, і вы можаце, толькі трэба захацець. Гэта нішто іншае, як рэальна прамыўка мазгоў, якая карысная тым, хто іх вам прамывае, і карысная тым, хто якраз такі знаходзіцца наверсе і ўжо дабіўся поспеху. Чаму карысна, я ўжо сказаў часткова вышэй, яшчэ буду казаць аб гэтым пазней. Да? Па-першае, таму што робячы болей, спрабуючы кімсьці стаць, да, вы якраз такі умнажаеце іхні капітал, а не свой. Вось. І па-другое, карысна, я да гэтага яшчэ вярнуся трохі пазней. Такім чынам, падсумоўваючы, размовы пра тое, што багатымі робяцца самыя разумныя, гэта вялізны падман, які не адпавядае рэчаіснасці. Не толькі таму, што розум гэта занадта шырокае паняцце, і яго нельга звесці толькі да вузкага навыку зарабляння грошаў, бо чалавек можа быць разумны ў тысячы розных сфераў, і не абавязкова ягоны розум можа быць манетызаваны на сённяшнім рынку. А па-другое, галоўную ролю ў тваіх шансах стаць багатым адыгрывае якраз такі твая сям'я, а таксама шэраг іншых характарыстыкаў, на якія ты ніяк не можаш паўплываць. Яшчэ такі вельмі важны момант, як памылка выжыўшых. Канешне, глупа было б аспрэчваць, што ёсць рэальна людзі, якія падняліся з дна, якія былі беднымі, чысцілі там камусьці боты на вуліцы, а потым сталі мільярдэрамі, да, там, як Рокфеллер. Гэта сапраўды бывае. І гэтыя адзінкавыя выпадкі бяруць вось такія, як я іх назваў, апосталы поспеху. Бяруць і вытаскиваюць на паверхнасць як прыклад. О, глядзіце, яны змаглі, значыцца, вы зможаце. Рабіце як яны, а калі вы не можаце, значыцца, гэта ваш выбар. Цярпіце тады, хадзіце на завод і мірыцеся з тым, што з вами адбываецца. І ні ў якім разе не думайце наракаць на сістэму. Не-не-не, гэта ўсё вы вінаватыя. Вось. І сапраўды такія выпадкі ёсць, нельга гэта адмаўляць. Аднак жа, гэтыя выпадкі з'яўляюцца нічым іншым, як так званай памылкай выжыўшага. Зноў жа, сістэма пабудаваная такім чынам, што яна адфільтроўвае вялікую колькасць людзей, якія спрабуюць выбіцца наверх, але гэта ў іх не атрымоўваецца. Давайце задумаемся, колькі людзей уклала кудысьці грошы, а потым гэтыя грошы прагарэлі. Колькі людзей спрабавалі
пачаць хаця б свой маленькі бізнес, але потым разарыліся па якой заўгодна прычыне. Альбо менты іх раздзірбанілі, альбо бандыты, альбо нешта згарэла, альбо кепска стала са здароўем. Можа быць 1001 прычына, якая прыведзе да таго, што ты разарышся, альбо цябе кінуў твой партнёр. Тут проста небяспека на кожным кроке падсцерагае цябе, і ты просто ідзеш, і капканы гэтыя толькі множацца. Асабліва на самых ранніх этапах іх вельмі і вельмі шмат. І размовы пра тое, што вось глядзіце, ён дабіўся, значыцца і ўсе даб'юцца. Гэта рэальна тэзіс з памылкай выжыўшага. Што такое памылка выжыўшага? Гэта такая статыстычная разнавіднасць статыстычнай памылкі, якая бярэ да ўвагі толькі тое, што нам вядома, а тое, што невядома, абсолютно не уключаю ў аналіз. Ну, да прыкладу, я шмат розных прыкладаў гугліў, і мне больш за ўсё спадабаўся прыклад пра тое, што дэльфінаў лічаць вельмі добрымі, млекакормячымі, да? Не рыбы ж гэта, да? Вельмі добрымі іх, карацей, лічаць, таму што плаўцы, шмат якія расказваюць, што яны, калі гублялі там прытомнасць ужо, да, там у моры ўжо танулі, то добрыя дэльфіны іх штурхалі да берагу, і такім чынам яны выжывалі. Но, секундачку, мы не маем дадзеных ад тых, каго дэльфіны штурхалі ў зваротным накірунку. Каго дэльфіны маглі нават проста патапіць. Тое ж самае і з капіталізмамі. Тыя, хто прагрэў, спрабуючы стаць капіталістам, спрабуючы стаць паспяховым, не расказваюць свае гісторыі ў Forbes, і іх не запрашаюць на модныя падкасты. Гэтыя людзі альбо мёртвыя, альбо бултыхаюцца недзе на сацыяльным дне, проста вярнуўшыся да свайго пралетарскага стану, зарабляючы сабе на штодзённае выжыванне. Разумееце, а не кепска было б такіх людзей інтэрв'юваць, бо іх якраз такі куды больш у сотні, а можа і ў 1000 разоў болей, чым вось гэтых от паспяховых чувакоў, якія змаглі, дзякуючы, у вялікай ступені тэорыі верагоднасці, праскочыць гэтыя ўсе капканы і ўрэшце стаць паспяховымі. Канешне, тут і розум грае ролю, і ўсё астатняе, аднак правіла гэта якраз такі выпадак. Гэта ўсё сіла выпадка. Аб гэтым вельмі падрабязна піша сацыёлаг і эканаміст сучасны Насім Талеб. Я вам пакіну ў апісанні спасылку на ягоную кнігу, дзе ён пра гэта разжоўвае, пра тое, што капіталізм працуе вось менавіта так, і ўсе гэтыя размовы пра тое, што кожны можа стаць паспяховым, гэта проста гісторыі ад тых адзінак, якія змаглі прабіцца. А ўсе астатнія нам ужо нічога не могуць расказаць. Яшчэ тут таксама важна адзначыць, што нават сам працэс гэтай барацьбы за выжыванне ў капіталістычным свеце, з гэтай канкурэнцыі, ён такі, што ён спрыяе поўнаму вычарпанню жыццёвых сілаў чалавека і ягонаму маральнаму і фізічнаму знішчэнню. То бок вельмі многія людзі не даходзяць да фініша не толькі потому, што они там тупыя, ці нават не з-за выпадку няшчаснага, а проста таму, што у них згарае здароўе. Яны выгараюць эмацыйна. Яны на глебе псіхасаматыкі у них пачынаюць вылазіць нейкія хваробы. Бо, прабачце, працаваць па 12-14 гадзін на дзень, а як так працуюць вельмі многія бізнесоўцы, да? Гэта не ёсць добра, гэта не ёсць натуральна для здароўя. Вельмі многія людзі ў гэтай пагоні за прыбыткам проста не вытрымліваюць, выгараюць і паміраюць. І таму яны нам нічога не раскажуць. І, дарэчы, вось гэтую памылку выжыўшага, яна таксама вельмі цікавая ў гісторыі. Яе можна экстрапаляваць на розныя сацыяльныя лады. Напрыклад, людзі, якія у прынцыпе не любяць, пагаджаюць любымі эгалітарнымі сацыяльнымі ладамі, яны вельмі любяць казаць, што вось, глядзіце, да не было ж ніколі вашага анархізму. Заўсёды людзі жылі пры іерархіі, заўсёды была дзяржава, а не было дзяржава, дык быў правадыр у племені, які указваў, як трэба рабіць, а ўсе астатнія падпарадкоўваліся. Карацей, ніколі такога не было. Паглядзіце, і пачынаюць тыкаць у падручнікі гісторыі, дзе сапраўды запісана. Прыйшоў князь такой, перамог князя эдака, тых чувакоў вырезалі, потым прыйшлі іншыя, вырезалі іх, і ў гэта, ў прынцыпе, і ўся чалавечая гісторыя. І ўся гісторыя разглядаецца праз прызму таго, што былі на пэўных тэрыторыях пэўныя іерархічна арганізаваныя групоўкі людзей, якія паспяхова і зацята адзін аднаго рэзалі. І ў гэтай гісторыі нібыта і няма месца нейкім іншым прыкладам, альтэрнатыўным прыкладам чалавечага існавання. Зададзімся пытаннем, чаму? Ад таго, што іх не было? Ці ўсё ж такі таму, што калі яны абвяшчаліся, іх вельмі хутка знішчалі фізічна, выпальвалі проста з твару зямлі ўсе
сведчанні аб тым, што такія супольнасці былі, і просто, як ведаеце, калі там нейкія гарады паўставалі і аб'яўлялі і казалі аб тым, што яны не хочуць больш падпарадкоўвацца, іх просто, як кажуць, перапахвалі і яшчэ і засыпалі соллю, разумееце? Можа, па гэтаму у нас няма ніякіх сведчанняў. Насамрэч, зараз з развіццём гістарычнай навукі ўсё больш і больш антраполагаў, гісторыкаў ставяць гэты пункт гледжання пад пытанне, таму што рэальна аказваецца, што у гісторыі няма законаў, няма такога закону, па якім людзі заўсёды жылі і могуць жыць толькі ў іерархічна арганізаваных супольнасцях. І мы ўжо зараз па шэрагу ускосных, другасных прызнакаў бачым, што шляхі развіцця чалавечых супольнасцяў былі вельмі разныя, і альтэрнатывы было вялізнае мноства. І мы бачым нават, як распраўляліся з любымі паўстанцамі, якія казалі, што мы не хочам больш жыць пад цэнтральнай уладай, якія аспрэчвалі ўладу, будь то там правадыра, імператара, папы, яшчэ кагось. Гэта і апостальскія брацья, гэта і павлікіяне, гэта і мюнстэрская камуна. Калі аб іх і заставаліся нейкія гістарычныя сведчанні, то яны, як правіла, да такой ступені скажоныя, таму што гісторыю пішуць пераможцы. Альбо часта бывае, як в выпадку з паўлікіянамі, сведчання ўвогуле амаль няма, хаця там былі рухі і супольнасці на сотні тысяч чалавек і працягласцю некалькі год, альбо катары, тыя ж. Іх нельга назваць уже такімі цалкам анархічнымі супольнасцямі, але ўсё ж такі яны былі блізкіх да гэтага. Катары, там у паўднёвай Францыі, калі былі, вось это такія чувакі былі еретыкі, супраць якіх папа, па-мойму, Пій IX абвясціў першы крыжовы паход. Вось, глядзіце, іх потом просто вынішчаюць, выпальваюць, усіх носьбітаў гэтых ідэяў фізічна вынішчаюць, а потым праз 500 год, каб хтосьці сказал: да не было ж ніколі іерархічных супольнасцяў, вы што? Заўсёды мы жылі пры дзяржаве, заўсёды чалавек панаваў над чалавекам. І сапраўды, абвергнуць-то няма каму, бо ўсе, хто мог бы абвергнуць, яны мёртвыя і нічога за сабой не пакінулі. Ладно, гэта я адцягнуўся трохі. Перайдзем да наступнага пункту. Так, дадам яшчэ адзін важны момант. Вельмі часта, калі нам паказваюць прыклад таго, што вось, глядзіце, падняўся чалавек з грязі в князі, гэта абгрунтаванне таго, што, маўляў, паўсюль у разумных людзей ёсць магчымасці, і магчымасці гэтыя плюс-мінус роўныя. І сацыяльныя ліфты, маўляў, працуюць, што можна быць нікім, а шляхам сваіх там, дзякуючы сваім асабістым здольнасцям, падняцца на вышыню. Калі б гэта было так, то прыкладна аднолькавая колькасць была б людзей, якія б з свайго высокага прывілеяванага становішча скатываліся на ніз. Скажыце, вы шмат ведаеце алігархаў, якія б сталі бамжамі? Ці не бамжамі, а хаця б проста таксістамі, я не ведаю. Ці шмат вы ведаеце дырэктароў заводаў, якія б потым працавалі дворнікамі? Ці шмат вы ведаеце начальнікаў, кіраўнікоў, удзельнікаў кіруючай рады буйной карпорацыі, якія потым працавалі бы працоўнымі на заводах? Вось я асабіста такіх не ведаю. І мне нешта падказвае, што іх альбо няма увогуле, бізнесоўцаў, якія сталі беднякамі потым, альбо іх проста так мала, што статыстычна імі можна проста, як мовіць, пренебречь, просто не звярнуць на іх увагі. І гэта кажа аб тым, што капіталізм насамрэч не з'яўляецца сацыяльна мабільным, што ён не з'яўляецца справядлівым нават блізка, і ён судзіць чалавека не па ягоных заслугах, а па ягоным капітале і рэсурсах. Калі ты ўжо залез на вяршыню сацыяльнай піраміды, скавярнуць цябе адтуль будзе ўжо амаль што нерэальна. То бок ты можаш больш не працаваць, больш увогуле нічога не рабіць, не праяўляць ніякія свае лепшыя якасці. Конечно, можа ты і перастанеш багацець, перастане расці твая вытворчасць, але дакладна ты ўжо ніколі не станеш пралетарыем. Гэта яшчэ адно сведчанне таго, што капіталістычная сістэма, яна не судзіць людзей па заслугах, а наадварот схільная да кансервацыі кіруючых эліт, да руху ў бок алігархіі і павелічэння значнасці спадчыннага багацця. Іншымі словамі, гэтая сістэма памнажае дабрабыт і умацоўвае стан тых, каму ўжо класненька жывецца і хто сканцэнтраваў у сваіх руках пераважную большасць багаццяў і рэсурсаў грамадства. І ўрэшце адкажам на пытанне, а чаго ж нам тады вось гэтыя вось апосталы поспеху расказваюць пра тое, што паспяховы поспех гэта вельмі паспяховая рэч і трэба працаваць і шмат рабіць і не жалець сябе, і тады мы будзем паспяховымі і дасягнем поспеху. У іх на гэта ёсць прамы эканамічны і палітычны інтарэс.
звярніце ўвагу, што апошнім часам гэта, ну, я не пабоюся гэтага слова, прапаганда, гэтае прасоўванне вось такіх каштоўнасцей капіталістычнага, спажывецкага, зарабляльнага кшталту, яно вельмі моцна пашырылася. То бок, яно можа быць не такім яўным, яно можа не выказвацца вельмі прама, але ўсё ж такі, калі ты прыглядзішся, ты пабачыш, што вакол цябе паўсюль пануе дыскурс аб тым, што твая вартасць выміраецца на грошы, што ты настолькі добры чалавек, наколькі ты паспяховы, настолькі з табой хочуць навакольныя сябраваць, наколькі ў цябе высокааплатная праца. Канешне, чалавецкае грамадства, да, і чалавек на ўзроўні асабістым, на ўзроўні нейкай асабістай справядлівасці, ён гэтаму супраціўляецца. І гэта не значыць, што бедны чалавек тут не можа знайсці сябе сябра, да? Таму што людзі ўсё ж такі таксама не дурні. Аднак на ўзроўні вось грамадскім, вось дзейнасці буйных карпарацый, і ад дзяржавы гэта ідзе таксама, і ад сістэмы адукацыі, все нам долбяць гэта. Гэта ўсё сыходзіць, канешне ж, ад нашых сённяшніх элітаў. Чаму? Таму што, як я ўжо сказаў, два ў іх ёсць інтарэсы, фінансавы і палітычны. Фінансавы, ён складаецца ў тым, што чым больш ты круціш гэтае калесо, гэтыя педалі, тым больш зарабляе капіталіст, кіраўнік. І гэта не важна, будь ты працоўнік у карпарацыі, ці будь ты пачынаючы бізнесовец, усё роўна ты ж свае грошы, якія ты накапіў, стартавы капітал, ты ж усё роўна іх кудысьці укладаеш, камусьці прыносіш, альбо бярэш крэдыт у банку. Заўважце, якія папулярныя крэдыты на адкрыццё бізнеса. І, канешне ж, гэтыя ўсе крэдыторы, гэтыя банкіры, гэтыя тыя, хто ўжо дабіўся поспеху, яны будуць штурхаць цябе ў плечы і казаць: давай, хутчэй, вкладывай, ты можаш, а не можаш, значыцца, ты неудачнік, ты лох, ты што, хочаш усё жыццё працаваць на дзядзю? Ну давай уже на себя, ты же там мужик, ты же там, і так, ну, разумееце, да? Вось, таму што гэта ім прыносіць грошы, гэта іх прыбытак. І калі гэтае кола стане, калі ўсе людзі скажуць: слухайце, дайдзіце ў жопу, мы не хочам ніякага поспеху, ну просто вся сістэма абрынецца, да? Таму нас увесь час падштурхоўваюць і кажуць нам, што калі ты не дабіўся поспеху ў фінансах, у грошах, то ты не дабіўся поспеху ў жыцці ўвогуле. Ім выгадны гэты наратыў з фінансавай пункту гледжання, бо інакш іхнія прыбыткі перастануць расці, і яны самі прагараць, памруць у гэтай канкурэнтнай гонкі. Другі матыў — гэта палітычны. І тут, конечно ж, выразна прасочваецца інтарэс не толькі капіталістаў, да, але і дзяржавы. Таму што пакуль мы змагаемся між сабой за месца пад сонцам, думаем не аб сваіх правах, не аб пытаннях сацыяльнай справядлівасці, не аб тым, як змяніць сістэму як такую, а толькі аб тым, як зрабіць лепей сабе асабіста. Пакуль мы грызем адзін аднаго, канкуруем між сабой, думаем, як бы зарабіць грошы, як бы падсядзець бліжняга, думаем, як бы стаць больш паспяховым і абайсці. І многія, насамрэч, людзі думаюць аб этом у вельмі амаральных тэрмінах, яны не гнушаюцца нічым у тым, каб зарабіць і падсядзець і гэтак далей. Усім гэта зразумела, што ў некаторых супольнасцях, да, там у тых жа офісах, гэта ўвогуле норма. І падмануць цябе, і настучаць на цябе начальніку, да, то бок такія крысіныя сацыяльныя нормы, яны вельмі карысныя зноў жа уладам, таму што, па-першае, яны правакуюць разагульненне людзей. Гэта антиадзінства, гэта разыход людзей у розныя бакі, гэта спроба навязаць ім, то бок нам, што ў нас ва ўсіх розныя інтарэсы. Кожны сам за себя. Ты сам мусіш зарабляць для сябе. Твае грошы — гэта твае грошы. Ну, капіталізм, фінансы, да, яны сам па сябе індывідуалістычны да максімума. І тут цябе проста впіхваюць то, што ты мусіш дбаць толькі пра сябе, а іншы няхай сам пра сябе падумае. А калі ён не падумаў, значыцца ён лайдак, значыцца ён дурань, значыцца так яму і трэба, таму што багатымі робяцца самыя разумныя. І разумееце, ім важна, элітам важна вось гэта вось разагульненне, каб гэта праяўляецца ў такіх дробязях, гэта настолькі стара, як свет падзяляй і ўладар. Гэта і на заводах уводзіцца і уводзілася заўсёды, то бок альбо ты выконваеш норму і атрымоўваеш болей, альбо не выконваеш і атрымоўваеш меней, потым цябе там спалілі, што ты на працоўным месцы не тым займаешься, і чалавек, які цябе спаліў і данёс начальніку, ён атрымаў прэмію, а ты наадварот атрымаў штраф, разумееце? І тут тысячы механізмаў, яны ізноў жа старыя як мір.
і яны на жаль да таго ж даволі эфектыўныя. Ну і па-другое, пакуль мы ўсе між сабой грыземся, пакуль мы занятыя асабістым выжываннем, не думаем пра агульны інтарэс, да нават і пра свой уласны інтарэс, мы не думаем за рамкамі навязанага нам дыскурсу, бо нават наш поспех, ён можа быць не толькі ў фінансах. Нашыя перамогі, наша асабістая самарэалізацыя, яна можа быць не толькі ў фінансах, не толькі праз камерцыйныя нейкія прылады. Разумееце, а нам спрабуюць навязаць, што як быццам толькі праз гэта мы можам самарэалізавацца. І вось пакуль мы гэтым усім займаемся, пакуль мы варымся ў гэтым дыскурсе, іхняму уладаранню нічога не пагражае. Яны працягваюць, груба кажучы, рубіць сваю капусту, якую мы жа самі ім прыносім, а мы працягваем грызці адзін аднаго, даказваючы, што мы болей вартыя гэтых грошаў і фінансавага поспеху, чым наш бліжні. І такім чынам, як бачыце, той лад мыслення, тыя каштоўнасці, якія выгадныя капіталістам, якія патрэбныя ім для таго, каб працягваць заставацца нашымі панамі, яны сталі агульнымі для ўсіх. І для нас, і разумееце, мы падсвядома гэта ўспрымаем. Мы ўспрымаем сістэму каштоўнасцяў, мы жывем па той сістэме каштоўнасцяў, якая нам была навязаная. І гэтаму ёсць слова, якое называецца ідэалагічнае панаванне, ідэалагічная гегемонія. Менавіта праз яе, у тым ліку праз яе, улада капіталістаў, яна да такой ступені моцная, да такой ступені трывалая і устойлівая, таму што яны сумелі даказаць нам, што ў нашых інтарэсах жыць менавіта па такіх вось лекалах, у такім вось рэчышчы. І ввогуле, ведаеце, меня абурае, з якога гэта часу поспех стаў сінонімам жыццёвай мэты. Чаму, калі ты не хочаш жыць як вось па гэтым вось заданым рэчышчы, ты адразу лох, неудачнік і гэтак далей. Меня так заўсёды, ведаеце, меня нават калі яшчэ не быў анархістам з дзяцінства, меня это так абурала, што тебе паставілі такія жорсткія вузкія крытэрыі поспеху, все, альбо ты трапляеш у іх, ты ідзеш в ВНУ, вывучваешся і зарабляеш шмат грошай. Вывучыўся, зарабляеш шмат грошай. Пачакайце, а як жа шчасце? А за межамі зараблення шмат грошаў шчасця няма, ці што? Мяне это заўсёды вельмі моцна абурала. Разумееце, нас у школе не вучаць, і зразумела, чаму не вучаць, што былі і другія наборы каштоўнасцяў, што ў многіх культурах, я зараз не буду пералічваць, гэта ўжо будзе вельмі доўга, зусім другія крытэрыі таго, наколькі чалавек шчаслівы. Нават крытэрыі поспеху іншыя. Напрыклад, ты паспяховы, калі ты выбудаваў добрыя адносіны са сваімі сябрамі, са сваімі суседзямі. Ты паспяховы, калі цябе любяць людзі. Ты паспяховы, калі ты умееш сябраваць. Ты паспяховы, калі ты для грамадства стварыў нешта карыснае. А ў нас не так. У нас ты паспяховы, калі ты шмат грошаў зарабляеш. Зноў жа хочу падкрэсліць, што ёсць нейкі адсотак грамадства, статыстычна значны, да, які супраціўляецца гэтаму. Нават не будучы анархістамі, да, людзі, не будучы праціўнікамі, дысідэнтамі, да, у гэтай сістэме, многія людзі, яны кажуць, што не ў грошах шчасця, што не гэта важнае, што галоўнае, каб чалавек быў хорошы. То бок, разумееце, у чалавек, нават не гледзячы на гэта з дзяцінства, штогадовае, штодзённае і на працягу нават стагоддзяў панавання капіталістаў і іхняга дыскурсу, панавання вось гэтага наратыву фінансавага поспеху, усё роўна у людзей гэта як вот расточкі скрозь асфальт, да, прабіваецца справядлівае, правільнае разуменне жыцця і разуменне таго, што гэта хлуслівыя каштоўнасці, што не трэба імі кіравацца, не гледзячы на тое, як агрэсіўна і доўга і адусюль нам гэта ўсё навязваюць. Такім чынам, падсумоўваючы гэтыя паўтары пункты, скажем так, па-першае, варта заўважыць, што вельмі шмат нам выносяць, падымаюць на шчыт прыклады таго, як чалавек, які быў на нізе сацыяльным, стаў вельмі паспяховым, падняўся наверх, аднак чамусь мы не бачым прыкладаў таго, як чалавек, які быў наверсе і быў вельмі круты, спусціўся ўніз. А не бачым мы іх, таму я лічу, што такіх прыкладаў статыстычна проста вельмі мала. Гэта кажа аб тым, што капіталізм так гэта працуе, што калі чалавек засеў на нейкія рэсурсы, ён, што б ён уже не рабіў, ён уже з іх не спадзе практычна ніколі. То бок, аднойчы атрыманае прывілеяванае становішча дае практычна 100% гарантыю ягонай прывілеяванасці не толькі зараз, але і праз 10 год і нават ягоным дзецям. Ну і рэшце рэшт у капіталістаў ёсць две прычыны. Гэта фінансавая прычына і палітычная для таго, каб
працягваць навязваць нам вось гэтую ідэалагічную канцэпцыю поспеха. Фінансавая складаецца ў тым, што чым болей мы працуем, чым болей мы ірвемся да поспеха, тым болей грошай ім прыносім. І палітычны момант складаецца ў тым, што пакуль мы затурбаваныя сваімі індывідуалістычнымі эгоістычнымі патрэбамі, мы ніколі не будзем думаць аб несправядлівасці сістэмы ў агульным. Такім чынам, падсумоўваючы, варта сказаць, што, канешне, праблема гэтая перамагаецца не проста вырываннем у капіталістаў інструментам ідэалагічнай гегемоніі. Яна, канешне, вырашаецца толькі пабудовай цалкам новага грамадства, якое будзе будавацца на новых каштоўнасцях. І тут, як казаў ужо Маркс, у свой час тут не абайсціся без працы над самім базісам. Базісам з'яўляюцца эканамічныя адносіны. І разумна падумаць, што пакуль у капіталістаў, у элітаў у руках усе сродкі вытворчасці, то бок тыя заводы, на якія мы ходзім, тыя фірмы, у якіх мы працуем, тыя ж універсітэты, у якіх мы навучаемся. Ну, універсітэт гэта не сродак вытворчасці, да, але ўсё ж такі таксама вельмі важны грамадскі інстытут. Пакуль у іх у руках сістэма адукацыі, фінансавыя потокі, банкі, у якіх мы берем крэдыты на нашыя кватэры, канешне, вырваць у них гэтую ідэалагічную гегемонію будзе крайне цяжка. Аднак з чагосьці трэба ж усё ж такі пачынаць. І калі сёння мы можам казаць услых аб тым, што гэта несправядліва, мы адмаўляемся жыць па гэтых каштоўнасцях. Мы не ставім грошы, прыдуманую вамі канцэпцыю поспеха на першае месца ў сваім жыцці. Гэта ўжо вялікі крок наперад. Я заклікаю усіх зрабіць гэты крок, усіх задумацца аб тым, чаму мы абіраем такое жыццё, а не іншае, пераказаць змест гэтага падкасту камусьці са сваіх сяброў і знаёмых, крытычна абмеркаваць і, урэшце рэшт, прыйсці да высноваў аб тым, што ў сваім жыцці неабходна нешта змяняць у штодзённых сваіх прывычках, а ў ідэале увогуле пераходзіць да сацыяльнага дзеяння, да вызвалення сябе з гэтага прыгнёту, хаця б на ўзроўні адукацыі, хаця б на ўзроўні побытавых штодзённых сацыяльных сувязяў. То бок, яшчэ раз пажадаю усім, хто ўспрыняў гэтыя мае словы, каму яны патрапілі ў сугучнасць з пачуццямі і думкамі, я ўсіх вас заклікаю, давайце будзем актыўнымі, давайце будзем казаць аб гэтым услых і сваім прыкладам паказваць, што не ўсе яшчэ прадаліся гэтымі залатому цельцу і не ўсе хочуць марнаваць усё сваё жыццё на тое, каб прыносіць прыбытак камусьці іншаму. Дзякую вам вялікі, што даслухалі да канца. Калі ласка, падпішыцеся на мой падкаст там, дзе вы яго паслухалі, і буду вам вельмі ўдзячны, калі вы яго раскідаеце па сваіх сябрах, знаёмых, запрапануеце камусьці паслухаць, запампуеце гэты mp3 файл сваёй бабулі, сваёй матулі ці свайму аднагрупніку. І можете таксама напісаць мне свой водгук, там, дзе вы слухалі, паўсюль можна пабачыць мой кантакт, альбо старонку, праз якую мне можна адправіць паведамленні. Супраціўляйцеся, нічога не бойцеся. З вами быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.